Просили книги о Великой Отечественной войне и что-то новое из книг по православию. Поэтому я вот эти книги отобрала в фонде книгохранения и в фонде абонемента. Перш чым адправіцца ў падарожжа, бібліятэкар Алена Зінчук рыхтуецца да сустрэчы з чытачамі. У спецыяльным шытку заказы. Каму свежы выпуск часопіса прывесці, каму дэтэктыў. Па Маларыцкім раёне бібліятэка на колах курсіруе 3 разы на тыдзень, абслугоўвае амаль 400 чытачоў з 21 вёскі. Бібліятэчны дзень тут чакаюць, бяруць кніжныя навінкі і перыёдыку. У фондах бібліёбуса каля 2000 кніг, ад класікі да спецыяльнай літаратуры. Адзін з істотных плюсаў у тым, што хадзіць у такую бібліятэку не трэба, яна сама прыязджае да сваіх чытачоў, фактычна пад парог дома. У Забалаці 18 пастаянных чытачоў, у асноўным пенсіянеры. Мабільная бібліятэка прыязджае да іх штомесяц. Ганна Стасюк і Галіна Кулічык аддаюць перавагу праваслаўнай літаратуры і па-суседскі кнігамі абменьваюцца. Кажуць, чытанне для іх літаральна страва духовная. Вона приїхала, посигналила, ми вийшли, взяли книги і все. Ну, зараз буде більше времени, вже робота вже пороблена. Вже будемо більше читати. Як правильно даглядаць за пчоламі і якія кулінарныя рэцэпты можна паспрабаваць на практыцы. Для Еўдакіі Багрынцевай мабільная бібліятэка вязе свежую перыёдыку. Больш за 20 часопісавых газет з прапановамі. Ёсць што взяць на заметку. Вечором після роботи, після всього вже просто як магніт притягує. Обов'язково треба почитати журнал. Хоч і свої виписую, але все одно беру, читаю. І все. А що ж, у нас це тільки розвлечення наше. Больш за ўсё кніг бярэ сям'я Максімук. Казкі для дзяцей, раманы, кнігі па гісторыі для дарослых. Сярод чытачоў бібліятэкі на колах няма даўжнікоў. Кнігі вяртаюць у тэрмін. За 7 гадоў такой працы са сваімі чытачамі ў глыбінцы Алена Зінчук пасябравала. А нумар яе мабільнага тэлефона ведае кожны ўладальнік фармуляра. В эти деревни, куда мы ездим в отдаленные, тут, наверное, и компьютера нету, у многих нету. Интернет не тянет, поэтому для них книга – это источник такой. Бібліятэкары і чытачы перакананы, абслугоўваць мабільны кніжны фонд значна танней, чым стацыянарную бібліятэку. Магчыма, ў перспектыве па вёсках будуць курсіраваць сучасныя перасоўныя чытальні, дзе можна будзе не толькі ўзяць кнігу на пракат, але і скарыстацца інтэрнэтам. Вікторыя Патоня, Мікалай Кавалёў, Маларыцкі раён.